дзе ў Канадзе існуе традыцыя ўстройваць засады на імяніннікаў. Прапануеш і нам замаскіравацца. А што, калі Маргоша прыйдзе, мы выскокваем і выпэцкваем ёй нос чым-небудзь, напрыклад, алеем. О, як ты гэта уяўляеш? З'яўляецца Маргоша, такая святочная, з прыгожай прычоскай, а мы яе носік алеем пэцкаем. Глупства, а не традыцыя. Ой, добрага ранку, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы тут з Лесікам галаву ламаем, як нашу Маргошу незвычайна з днём нараджэння павіншаваць. О, можа мукой яе абсыпаць, як гэта робяць на Ямайцы. О, яшчэ лепш. Маргошы не спадабаецца, калі мы з яе прывіта зробім. А тады давай, як у Кітаі, прыгатуем вялікую талерку доўгіх макаронінаў. І што? Імянініца павінна ўцягнуць у сябе самую большую з іх. Кусаць нельга. Чым даўжэй макароніну з'ясі, тым даўжэй жыццё будзе. Такая кітайская традыцыя. Ну і ну! Прыдумаюць жа! Не, Лесік, нам і гэта зусім не падыходзіць. Трэба нешта сваё прыдумаць. І ёсць у мяне адна ідэя. Якая? Зараз раскажу за мной. Так. Ось так. Так. О, добрага ранку ўсім. А дзе Кася з Лесікам? Здаецца, я чула іх галасы. А кукарача, а кукарача, та-та-та-та-та-та. А кукарача, а кукарача, та-та-та-та-та-та. Днём нараджэння, Маргоша! Дякую, сябры, за такое вясёлае, танцавальна-мультыплікацыйнае віншаванне. А мы тут подумали... Не мы подумали, а Кася подумала. Ну так, Кася подумала і прапанавала, а я падтрымаў яе ідэю правесці твой дзень нараджэння летом. Як летом? Не зразумела. Да не ў сэнсе перанесці яго на лета, а ў сэнсе сёння зрабіць для цябе лета. Таму што сама ведаю, зімой заўсёды лета хочацца. Ого, як цікава! Такога дня нараджэння ў мяне яшчэ ніколі не было. Значыць, дамовіліся. Заплюшчы, Маргоша, вочы і уяві, што ты знаходзішся зараз на яхце, у цёплым моры ці акіяне. Уявіла. Тёпленька, сонейка светіць, чайкі лятаюць, курлычуць. Лесік, давай. Курлы, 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 курлы. Прыгажосць. І раптам раздаецца голас: Марго, дапамажы! Дапамажы! Што здарылася? Мы з Лесікам заплылі далёк, а які быў да берага, вяртацца не ведаем. Ой, ой, Кася, нешта ты не той гаворыш. Што тое? Буль, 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 буль. Та ну, Лесік тоне так само. буль, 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 буль. А я вам выртавальны круг кіну. Ура! Выплылі! Дзякуй, Марго. Ты не проста імянініца сёння, ты яшчэ і наша выратавальніца. І я упэўнена, такі дзень нараджэння назаўжды запомніцца. Гэта так, ну вы фантазёры. А ты якая малайчына, не разгубілася ў складанай сітуацыі? А я ў Марго заўсёды верыла. Гэта яна толькі з выгляду такая дзяўчынка-дзьмухавец, а на самой справе ого-го. Адным словам, у разведку з табой, Маргоша, ісці не страшна. Дзякуй. А табе колькі гадкоў стукнула? 12. Значыць, я правільна зрабіў. Што зрабіў? Кветкавую лічбу. О, якая прыгажосць! Дзякуй, Лесічак. Падумаеш? Кася, ты чаго? Вось майму супер-арыгінальнаму падарунку, незвычайнаму падарожжу з выратаваннем ты так не радавалася. Радавалася? Не, я ўсё бачыла. Кася, можна тебе на хвіліначку? Што табе трэба? Ты чаму так сябе паводзіш? А як я сябе паводжу? Ты б хаця сёння ў Маргошын дзень не капрызіла, не сапсавала ёй настрой. Вунь яна і пірожныя нам прынесла. Ну, добра, добра. Марго, а прапануеш пірожнымі пачаставаць
Мама, я зусім про іх і забылася. Частуйцеся, калі ласка. Дякуй. Будем ласавацца і першую частку аднаго цікавага мультфільма глядзець. Запоминайте, сябры, усё, что там отбывается, потому что у концы программы мультивикторину мы вам обяцаем. Працяг мультфільма і віктарына па ім крыху пазней. А зараз падвядзенне вынікаў на разважалку адной мілай дзяўчынкі, Верачкі Акуліч з Мінска. Вось як яна гучала. Оно зеленое, но это не рубашка. Круглое, но это не голова. И это не мяч. В нем много очень витаминов. И скручиваются листики, и получается шар. І як здагадаліся амаль усе гледачы, гэта Капуста! И Вера зноў вышла з нами на связь. Так. Ребят, вы правильно отгадали. Это капуста. Мы з Лесиком так само не супраць паласавацца капусткай. Дзякуй, Вера, за цудоўную разважалку. І чакаем ад цябе новых. Пакуль! А першымі даслалі нам правільныя адказы з малюнкамі, а значыць, сталі нашымі пераможцамі Саша Козлоў з Гомеля і Мікіта Васіленка з Мінска. Мы віншуем вас, хлопчыкі. Чакайце ў хуткім часе прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». Та-дам! А зараз працяг мультфільма, а пасля, як і абяцалі, віктарына па ім. Глядзім. Вось каб у мяне была такая кветачка, я б столькі ўсяго загадала. Не сумняваюся, яшчэ болей, чым дзяўчынка Женя з мульціка. Я б загадала. Сябры, а мы ж абяцалі. Што абяцалі? Мульцівіктарыну гледачам, вось што. І спачатку, як заўсёды, разміначныя пытанні. Кася, пачынай. А чаму я? Няхай вось ты, разумнік, пачынае. Я, можа, яшчэ сваё супер-пупер пытанне не придумала. А вось і пачну. Мне не цяжка. Слухайце. Вось ці паспелі вы падлічыць, колькі абаранкаў купіла дзяўчынка ў краме? Прасцей простага пытання. 4 абаранкі, яна яшчэ іх і лечыла. Няправільна. Як так? А гледачы адказваюць, што абаранкаў было 5. Нашы гледачы самыя уважлівыя гледачы ў свеце, малайцы! Другое разміначнае пытанне. Кася, будзеш яго задаваць? Не, я пасля. Задавай ты, Маргоша. Ну, добра. Адкажыце мне, якога колеру быў пялёстак, які перанёс Жэню на паўночны полюс? Ну ты і придумала. Я на колеры пялёстка увагі не звяртала. А трэба было б. Магу адказаць, Марго, гэты пялёстак быў аранжавы. Правильно, Лесик. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, облети вокруг земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтоб я сейчас же была на Северном полюсе. А зараз моє супер-пуперовское пытанне. І яно толькі для вас, паважаныя гледачы. Яны цябе уважліва слухаюць. Вось якое імя было у лялькі той дзяўчынкі, якую сустрэла Женя. Сябры, напишите нам адказ на Касіна пытанне. І не проста напішыце, а і малюнак гэтай лялькі намалюйце. Нагадваем яшчэ раз наши адрасы. Паштовый 220-114, город Минск, улица Макаенко, 9. Ці электронны добраранак.tv@gmail.com. Пераможцы, як заўсёды, атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». Ну а зараз час развітвацца. Ага, не хочется, але трэба. Наперадзе новы дзень, няхай ён будзе цікавым. А яшчэ вясёлым. І пазнавальным. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Каб